Вітаю, гэта Тимофей, і вы слухаеце 98 выпуск подкаста праз космас, месца, дзе мы адпраўляемся ў падарожжа па самых захапляльных навінах сусвету. Сёння вас чакае сапраўдны міжпланетны мікс. Пагаворам пра Starship Flight 11, які стаў ідэальным завяршэннем эпохі ракетнага блока версіі 2 і падрыхтаваў шлях да новага пакалення блок 3. Далей пра тое, як навукоўцы плануюць заварыць першую гарбату на месяцы, і што гэтыя эксперыменты з вырошчваннем гарбаты ў імітацыі месячнага грунту могуць значыць для будучых калоній. Затым перанясёмся на далёкі бок месяца, дзе новае даследаванне раскрыла, як удар гіганцкага астэроіда мільярды гадоў таму сфармаваў яго цяперашні выгляд і адкрыў доступ да глыбінных парод спадарожніка. І, канешне ж, не абыдзецца без Марса, бо свежыя дадзеныя кажуць пра тое, што на чырвонай планеце сапраўды быў акіян, які пакінуў свае сляды ў старажытных дэльтах і азёрных басейнах. А напрыканцы падрыхтуемся да каметнага сезону. Раскажу, калі ідзе шукаць самыя яркія каметы кастрычніка, уключаючы галоўную гераіню неба камету Леман, якую, магчыма, можна будзе ўбачыць нават голым вокам. SpaceX завяршыла эру блок 2 і пляцоўкі Pad-1 сапраўдным феерычным палётам. Місія Flight 11 прайшла цалкам паспяхова і стала выдатным фіналам перад пераходам да наступнага пакалення Starship. Бустер 15-2 і Ship 38 узляцелі са Starbase у Тэхасе ў 6:23 па мясцовым часе. Усе 33 рухавікі працавалі як гадзіннік у адрозненне ад папярэдняга палёту. У гэтым жа палёце ніводны не выключыўся падчас узлёту. Гарачы падзел ступеняў адбыўся бездакорна. У чарговы і апошні раз для гэтай канфігурацыі карабля і бустера. Пасля аддзялення ступеняў пачаўся буст-бэкбёрн, і толькі адзін рухавік адмовіўся ўключацца нанова. Але гэта не праблема, астатнія 12 лёгка кампенсавалі няйспраўнасць. З моманту палёту нумар 3 усе бустары даходзілі да гэтага этапу без сур'ёзных праблемаў. І бустер 15-2 не стаў выключэннем. Завяршыўшы буст-бэкбёрн, бустер скінуў кольца гарачай ступені ў Мексіканскі заліў у апошні раз, бо ў новым блок 3 гэтая частка ўжо будзе інтэгравана ў корпус. Пры пасадцы усе 13 рухавікоў запрацавалі зноў, і нават той, што раней не перазапальваўся. Потым сістэма перайшла на 5, а затым на 3 рухавікі. І ў выніку бустер літаральна завіс над залівам, пасля чаго выключыў рухавікі і ўпаў у ваду. Ну і традыцыйна з гонарам выбухнуў. Але сваю місію ён выканаў на ўсе 100%. Такім чынам, бустер 15-2 стаў сапраўдным сімвалам надзейнасці блокаў 1 і 2. Усе яны, акрамя самага першага, паспяхова дасягнулі стадыі падзелу ступеняў. А далей пра галоўнага героя палёту Ship 38. Ён прайшоў узлёт без праблем, выйшаў у фазу палёту па траекторыі і выканаў абедзве асноўныя задачы: разгортванне мадэляў спадарожнікаў Starlink і запаліў цэнтральны рухавік Raptor. Гэта ўжо трэці выпадак у гісторыі праграмы, калі SpaceX паспяхова праводзіць такі тэст. Сістэма разгортвання мадэляў спадарожнікаў спрацавала лепш, чым падчас палёту Ship 37. Гэтым разам ніводны спадарожнік не ўдарыў па дзверцы адсека. Падчас уваходу ў атмасферу абышлося таксама без непрыемных сюрпрызаў. Ніякіх выбухаў ці прагараў. Ship 38 вытрымаў пікавае награванне, зрабіў серыю манёўраў кшталту S-паваротаў, падобных да тых, што рабіў касмічны шаттл, каб скараціць хуткасць і стабілізаваць палёт. Прыблізна на вышыні 52 кіламетры пры хуткасці 15 000 км на гадзіну карабель выканаў новы манёўр. Ён дазволіў караблю падкруціцца і выраўняцца, нібы самалёт перад пасадкай. Потым традыцыйны перакул, тармазны манёўр і дакладнае прызямленне ў Індыйскім акіяне. На наступны дзень SpaceX апублікавала відэа, дзе відаць, як з корпуса Ship 38 выходзяць пары газу. Гэта сведчыць, што падчас палёту сапраўды ўзніклі дзіркі ў баку. Але толькі там, дзе перад палётам спецыяльна знялі цеплаахоўныя пліткі. І нават пры гэтым карабель вытрымаў і прызямліўся з ювелірнай дакладнасцю.
Flight 11 – гэта ідэальнае завяршэнне эпохі Block 1 і 2 і апошні старт з пляцоўкі PAD-1. Далей нас чакае Flight 12, новы блок 3, рухавікі Raptor 3 і новая пляцоўка PAD 2B. Бустер 18 ужо часткова сабраны і хутка пачнецца падрыхтоўка да крыягеннага тэставання. Ship 38 ужо атрымаў сваю новую насавую частку і адсек для спадарожнікаў. Аднак пакуль яшчэ шмат працы. Пляцоўка PAD 2B пакуль не цалкам гатовая, таму хутчэй за ўсё перад наступным палётам будзе невялікая паўза. Але менавіта блок 3 гэта будучыня старшыпа, мацнейшыя рухавікі, новая канструкцыя і яшчэ адзін крок да мары Маска. Зрабіць палёты ў космас такімі ж звыклымі, як пералёты ў іншы горад. Ці можна на месяцы вырошчваць гарбату? Цяпер гэта ўжо не проста фантазія, а рэальны навуковы эксперымент. Навукоўцы з універсітэта ў Великабрытаніі правялі даследаванне, якое паказала, што гарбатныя расліны могуць расці ў імітаванай месяцовай глебе. І гэта адкрывае новыя перспектывы для будучых астранаўтаў. Таму жыццё з кубачкам цёплай гарбаты на месяцы не будзе такім ужо і безнадзейным. Агенствы НАСА, Еўрапейскае касмічнае агенцтва, Кітайскае нацыянальнае касмічнае ўпраўленне актыўна рыхтуюцца вярнуць людзей на месяц упершыню з часоў праграмы Апола. Але адна з галоўных праблем – гэта як забяспечыць доўгатэрміновыя місіі ўсім неабходным. На арбіце Зямлі, дзе знаходзіцца міжнародная касмічная станцыя, грузавыя караблі могуць даляцець да яе літаральна за адзін дзень. Але да месяца 3 дні шляху на ракеце кшталту СЛС або Starship. Таму агенцтвы ўсё часцей гавораць пра выкарыстанне мясцовых рэсурсаў. Напрыклад, з лёду ў кратарах паўднёвага полюсу месяца можна атрымаць ваду і паліва. З рэгаліту будаваць дамы. А вось пытанне ежы заставалася адкрытым, пакуль не з'явілася ідэя вырошчваць расліны ў месяцовай глебе. І вось даследчыкі вырашылі праверыць, а што калі замест бульбы, як у марсіяніну, пасадзіць гарбату? Навукоўцы пасадзілі маладыя гарбатныя расліны ў імітацыю месяцовай і марсіянскай глебы. Паралельна яны вырошчвалі кантрольную групу ў звычайнай зямной глебе. Эксперымент праходзіў у кантраляваных умовах. Тэмпература, вільготнасць і асвятленне імітавалі умовы касмічнай базы. Як вынік, гарбата ў месяцовай глебе прыжылася і расла гэтак жа добра, як і ў зямной. А вось марсіянскія расліны не вытрымалі. Не ўдалося ім пусціць карані ў чырвоны пыл. Выглядае, што ў бітве Марс супраць месяца за тытул самага прыдатнага месца для гарбаты па-за межамі зямлі перамог наш натуральны спадарожнік. Каманда даследчыкаў уважліва сачыла за вільготнасцю, кіслотнасцю глебы, каранямі і станам лісця. Іх вынікі сведчаць, што расліны могуць расці на месяцы, калі стварыць неабходныя умовы. Цікава, што гэта даследаванне карыснае не толькі для будучых месяцовых калоній. Каб зразумець, як расці раслінам у экстрэмальных умовах, вучоныя адначасова вывучаюць, як дапамагчы культурам расці ў бедных глебах на зямлі, што ўсё больш актуальна пры змяненні клімату. А наступным крокам будзе больш дэталёвае вывучэнне фізіялогіі гэтых раслін і эксперыменты з іншымі культурамі. Рэзультаты гэтага эксперыменту прадставілі на першай еўрапейскай канферэнцыі па касмічным земляробстве, якая прайшла ў Браціславе. Калі мы глядзім на месяц, здаецца, што ён заўсёды павернуты да нас адным бокам. І гэта праўда, дзякуючы гравітацыйнаму ўзаемадзеянню з зямлёй, адно паўшар'е месяца назаўжды застыла ў нашым напрамку. Але не варта думаць, што месяц не круціцца. Ён робіць поўны абарот вакол сваёй восі роўна за той жа час, што і аблятае зямлю. Гэта называецца сінхроннае кручэнне.
А вось на тым схаваным баку месяца, які мы ніколі не бачым з зямлі, знаходзіцца нешта сапраўды грандыёзнае. Басейн Паўднёвы полюс Эйткен – гіганцкі кратер дыяметрам каля 1930 кіламетраў з поўначы на поўдзень і 1600 кіламетраў з усходу на захад. Гэта адзін з найстарэйшых і найбуйнейшых ударных кратараў у сонечнай сістэме, які утварыўся прыкладна 4,3 мільярда гадоў таму, калі ў малады месяц урэзаўся велізарны астэроід. А вось нядаўна навукоўцы з універсітэта Арызоны зрабілі новае адкрыццё. Форма гэтага басейна можа змяніць наша разуменне таго, як утварыўся месяц і як ён эвалюцыянаваў у першае стагоддзе свайго існавання. Даследчыкі прааналізавалі форму басейна і заўважылі нешта дзіўнае. Раней лічылася, што астэроід ударыў у месяц з поўдня, але новыя дадзеныя паказваюць, што ўсё было наадварот. Удар адбыўся з поўначы, бо басейн паступова звужаецца менавіта на поўдзень. Здавалася б, проста памыліліся на пару градусаў, але ў геалогіі месяца гэта можа быць сапраўдным пераваротам. Гэты кірунак удару азначае, што матэрыял, выкінуты падчас сутыкнення, размяркоўваўся няроўна. Адна частка басейна пакрыта тоўстым слоем пароды, выкінутай з глыбіняў, а іншая атрымала яе значна менш. І вось тут пачынаецца самае цікавае. Месца высадкі місіі Артэміс знаходзіцца менавіта на паўднёвым краі гэтага басейна. Ці цяпер, дзякуючы новай мадэлі, навукоўцы разумеюць, што астранаўты апынуліся ў зоне, дзе можна будзе даследаваць матэрыял самых глыбокіх слаёў месяца. Гэта нібыта атрымаць геалагічнае ядро без бурэння. Але што ж утрымліваецца ў гэтых глыбінных пародах? Магчыма, гэта рэшткі апошніх кропель магмы, якія засталіся, калі месяц яшчэ быў пакрыты агульным акіянам расплаўленай лавы. Калі гэты магмавы акіян паступова застываў, цяжкія мінералы апускаліся ўніз, утвараючы мантыю, а лёгкія утваралі кару. Але рэшткі кропель магмы заставаліся вадкімі да самага канца, і яны сабраліся ў асобныя зоны. Загадка, якая доўгі час не давала спакою навукоўцам, чаму ўся гэтая магма засяродзілася амаль цалкам на бачным баку месяца, а не на адваротным. Менавіта гэта прывяло да таго, што наш зямны бок стаў актыўна вулканічным з цёмнымі базальтавымі плямамі, тым самым месяцовым тварам, які мы бачым цяпер. Даследаванне паказала, што на адваротным баку кара месяца нашмат таўсцейшая, і менавіта яна выціснула астаткі магмы з багатай зоны да тонкай кары бачнай паўсферы. І калі астранаўты Артэміс прывязуць адтуль пробы, навука атрымае сапраўдны скарб. Пароды, якія змогуць растлумачыць, як месяц пераўтварыўся з расплаўленага шэрага шара ў свет з двумя зусім рознымі тварамі. Новае даследаванне не проста карэктуе напрамак удару, яно дазваляе зірнуць глыбей у структуру і гісторыю месяца. А калі чалавецтва сапраўды даставіць пробы з гэтай зоны, мы, магчыма, нарэшце зразумеем, як адзін і той жа месяц можа быць такім розным, светлым і цёмным, ціхім і выбуховым, старым і ў той жа час поўным сакрэтаў. Сёння ўжо ніхто сур'ёзна не спрачаецца з тым, што Марс калісьці быў зусім іншай планетай, з цёплай, шчыльнай атмасферай, з рэкамі, азёрамі і нават, магчыма, цэлым акіянам. На гэта ўказваюць сотні слядоў. Рэчышчы, дэльты, упадзіны і іншыя структуры, якія маглі з'явіцца толькі ў прысутнасці вадкай вады. Асабліва цікава, што шматлікія рэчышчы на Марсе збягаюцца ў паўночных нізінах, што ўжо даўно натхняла вучоных на думку, а можа менавіта там некалі плёскалась сапраўднае мора. І вось новае даследаванне з універсітэта Арканзаса дае самыя моцныя на сённяшні дзень доказы таго, што асяродак паўночнага паўшар'я Марса калісьці быў пакрыты старажытным акіянам. Каб лепш зразумець геалогію Марса, даследчыкі параўналі здымкі з Марса з геалагічнымі ўтварэннямі на Зямлі, а менавіта з паўночна-заходняй частцы Арканзаса. Там 300 мільёнаў гадоў таму цяклі рэкі, якія ўпляталіся ў вялізны дэльтавы рэгіён.
Пасля таго, як рэкі высахлі, іх рэчышчы пераўтварыліся ў пясчанік, а затым у дзіўныя ўзвышэнні. Падчас параўнання гэтых рэгіёнаў з рэгіёнамі на Марсе навукоўцы заўважылі вельмі падобныя формы рэльефу, вузкія звілістыя каналы і дэльтавыя структуры. У зямных умовах такія ўтварэнні звычайна ўзнікаюць у месцах, дзе рэкі звужаюцца перад тым, як упасці ў акіян. На зямлі рэкі, якія не маюць дамбаў або штучных перашкод, пастаянна змяняюць кірунак, адкладаючы пясок і іл у розных месцах. Калі рака ўпадае ў мора, яе хуткасць падае і адкладанні пачынаюць назапашвацца, утвараючы пры гэтым дэльту. Перад самым упадзеннем у мора ўзнікае так званая зона зацішша, якая можа цягнуцца на сотні кіламетраў. І менавіта ў такой зоне ў Арканзасе і сфарміраваўся вядомы пясчанік Ведынгтон, адзіны прыклад рачной дэльты на зямлі. Праз мільёны гадоў, калі рэкі высыхалі, ціск і тэмпература ператваралі іх у камяні, а эрозія пазней выкопвала гэтыя ўтварэнні, пакінуўшы ўзвышшы, падобныя да рэшткаў старажытных рэк. І вось менавіта аналагічныя структуры былі выяўлены на Марсе, што паказвае, што там калісьці цяклі рэкі, якія ўпадалі ў вялізны водны басейн. Магчыма, самы сапраўдны акіян, які пакрываў паўночныя нізіны планеты. Мільярды гадоў таму Марс паступова губляў сваю атмасферу. Сонечны вецер, не сустракаючы перашкоды, бо ў планеты знікла магнітнае поле, літаральна здзьмуў яе. Без дастатковага ціску вада не магла існаваць у вадкім стане і выпарылася або замерзла. Таму цяпер на месцы былых рэк і мораў мы бачым толькі камяні, у якіх, нібы ў кнізе, зафіксавана гісторыя ад цёплай і вільготнай планеты да халоднай і пустой. Такім чынам, даследаванне з Арканзаса не толькі дае новыя аргументы ў бок марсіянскага акіяна, але і паказвае, што геалогія Зямлі можа быць сапраўдным ключом да разумення іншых светаў. І калі ўявіць, што некалі марсіянскія хвалі біліся аб свае берагі, а па дэльтах цяклі рэкі, можна сказаць, што ў далёкім мінулым Марс быў не менш жывы, чым сённяшняя Зямля. І гэта ўсе навіны з гэтага выпуску. І цяпер пра падзеі. Сёння пагаворым пра каметную восень. Кастрычнік 2025 года – гэта сапраўдны выдатны месяц для ўсіх аматараў неба. У гэты час адразу 3 каметы будуць добра бачныя і 2 з іх нават у просты бінокль. Гэта камета Леман-Сі 2025А6, камета Сван і больш туманная, але ўсё яшчэ цікавая камета Атлас, якую можна будзе ўбачыць праз невялікі тэлескоп. Найлепшы момант для назірання 21 кастрычніка, калі наступіць маладзік. Без ззяння месяца неба будзе максімальна цёмным і нават самыя слабыя аб'екты стануць прыкметнымі. Нас чакае прыемны бонус, яшчэ адна безмесячная ноч 31 кастрычніка, калі камета Леман дасягне сваёй максімальнай яркасці. Гэтая камета з'явілася яшчэ ў студзені і вельмі хутка стала галоўнай прэтэндэнткай на званне каметы года. І здаецца, ніхто ў 2025 годзе не пераплюне яе па яркасці. Найлепшыя умовы для назірання ў паўночным паўшар'і будуць з сярэдзіны кастрычніка да 2 лістапада. У гэты час камета падыдзе бліжэй усяго да зямлі і пры дастаткова цёмным небе, далёка ад гарадскіх агнёў, яе можна будзе ўбачыць нават голым вокам. Асабліва прыгожай яна будзе 31 кастрычніка і 1 лістапада, калі паводле прагнозаў яе яркасць дасягне 4-й зорнай велічыні. Гэта азначае, што на цёмным небе яна будзе прыкметна нават без аптычнай тэхнікі. Але ж гэта пакуль толькі прагнозы. Назіраць яе лепш прыкладна праз гадзіну пасля заходу сонца, калі яна з'явіцца нізка над заходнім гарызонтам. З зямлі камета будзе выглядаць як невялікая размытая зорка. Але праз бінокль вы ўбачыце яе хваставую частку, лёгкую празрыстую паласу святла, што цягнецца ад сонца. І яшчэ адна прычына не прапусціць гэтае відовішча – камета Леман вяртаецца ў сонечную сістэму прыкладна раз у 1000 гадоў. Так што, калі вы яе прапусціце, давядзецца чакаць наступнага шансу, вельмі доўга.
Калі ж ўсё ж такі выйшлі на назіранне, не забудьцеся пра яшчэ дзве госці з глыбіняў сонечнай сістэмы. На паўднёвым захадзе ў гэты ж час будзе бачная камета Сван. Яна трошкі цьмянейшая за Леман, але ўсё яшчэ добра прыкметная ў бінокль. У бязмесячную ноч 21 кастрычніка яе можна будзе ўбачыць як невялікую туманную плямку з кароткім хвастом. А для ўладальнікаў невялікіх тэлескопаў даступная яшчэ адна камета Атлас, якая таксама будзе праходзіць у межах бачнасці. Яна слабейшая, але цікавая сваёй формай і траекторыяй. Каб не губляць час у небе, лепш скарыстацца астранамічнымі аплікацыямі, напрыклад, такімі як Stellarium або Sky Tonight. Яны дапамогуць хутка знайсці каметы і зарыентавацца па зорках. Дзякую, што былі са мной у гэтым выпуску. Асобная падзяка маім патронам. Дзякую, што падтрымліваеце і натхняеце рухацца далей. Калі вам падабаецца праз космас і вы хочаце дапамагчы мне ствараць новыя выпускі, калі ласка, далучайцеся да Патрыёна або пачастуйце мяне кубачкам кавы праз Buy Me Coffee. Усе спасылкі ёсць у апісанні. Нават невялікая падтрымка робіць вялікую справу. Яна падкідвае паліва, каб гэты падкаст працягваў свой палёт да новых зорак. Пачуемся ў наступным выпуску.